Усё прымацаваў. Так, тут яшчэ падправіць крыху. О, і будзе парадак. Прывітанне, сябры! Бачыце, што я змайстраваў? Месца для розных страшылак і пужалак. Класна я прыдумаў, правда? Зараз Буслік прыйдзе, і ён пакуль нічога не ведае. О, ідзе, а я схаваюся. Добрый вечер, сябры. А дзе Тёма? Вы не ведаеце, на што ён мяне клікаў. Патэлефанаваў, сказаў нешта сакрэтнае. І няма яго. Ой, што гэта? Страшныя казкі. Гэта і ёсць ягоны сюрпрыз. Мяне не напалохаць. Ой, скажи тук-тук-тук. Ой-ой-ой, ён думае, я спужаюся. Ну і калі ласка, ну і скажу. Тук-тук-тук. Пришли за казкой, дык слухайте. Ну і паслухаем. Пайшоў аднойчы адзін маленькі буслік у цёмны лес. Гэта ён на мяне намякае. Ну-ну. Ідзе буслік, ідзе, а вакол дрэвы ўсё шчыльней і шчыльней. Ну это што? І нічога страшнага тут няма. Галіны ўсё ніжэй і ніжэй. Подумаешь. І зайшоў маленькі неразумны бусел у самый цёмны гушчар. Ой, страшно? Не кропелькі. Ну добра, слухай тады далей. І тут самого гушчару з'яўляецца... Мамочки! Тёма, я просто обязана вмешаться. Ой, феечка, салют. Добрый вечер. Прывітанне, феечка. Як добра, што вы з'явіліся. И я рада, что поспела, пакуль Тёма тебе канчаткова не напалохал. Што? Мяне? Яшчэ чаго? Хотя, по правде, я уже пачал крыху бояться. Только вы, Тёма, не кажите. Не буду. Тёма, а хто гэта расказвае страшныя казкі на ноч? А што тут такога? Гэта ж здорова. Сядзеш сабе, дрыжыш. Угу. І потым заснуць не можаш. Не, даражэнькі, так не пойдзе. Ой, а што гэта? Добрыя казкі? Вось так лепей. Не, феечка, не лепей, гэта не цікава. А вы спачатку паслухайце. Так. Зайшоў буслік у самы гушчар і не ведае, як выбрацца. Ой, феечка, і вы? Гэта ж працяг маёй казкі. І што далей? Але раптам да яго выскачыла зайчаня. Гэта добра. О, чакай, а можа яно было страшнае? Не, маленькая і пухнатая. Маленькая і пухнатая. Прывітанне, буслік. Ты што, заблукаў? Так, і не ведаю, як дадому вярнуцца. І тут на іх выскачыў зубасты вук. Тёма! Не, зайчаня запрасіла бусліка да сябе ў госці і пачаставала гарбатай з малінавым варэннем. Смакота! Варэнне я хочу, феечка. Давайте у казцы яшчэ і сімпатычны такі яночек з'явіцца. Ну, добра. Зайчаня запрасіла свайго сябра яноціка, які жыў па суседстве, і яны бавілі весела час аж да самага вечара. А потым, як бусліку дадому цёмначы вяртацца. А сябры бусліка не пакінулі. У іх былі ліхтарыкі са светлячкамі. А што, класная ідэя! Яны іх узялі і правялі малога ажно да самага дома. А потым кожны дзень сустракаліся і гулялі разам.
А малинове варэнне яшчэ елі? Я дома, толькі не шмат, бо многа салодкага шкодна, ты ж ведаеш. Ну, ведаю, але ў казцы можна колькі заўгодна, бо гэта не па-сапраўднаму. Ну, добра, хай будзе па-твойму, але толькі ў казцы. Дамовіліся. Ой, Федька, мне так спадабалася ваша гісторыя, ад яе светла і прыемна на душы. Я вельмі рада. Дякую вам. Калі ласка, а галоўнае, мы настроіліся на спакойны і добры лад. Значыць, і сны ў нас будуць добрымі і спакойнымі. А няўжо ад маёй страшнай казкі было б горш? Вядома, адны кашмары і сніліся б. Ну, тады сапраўды добра, што вы мяне спынілі. А мультик у нас зараз добры пачнецца. Канешне, глядзім. Ну, вось і ўсё, маленькія. Час рыхтавацца да адпачынку. Федька, а вы нам перад сном яшчэ адну казачку раскажаце? А не зашмат будзе? Не зашмат. Ну, калі ласка. Ну, добра, раскажу. Ура! Хадзем хутчэй чысціць зубкі. Хадзем. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. І чароўных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий, сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, ваши няты закрывай.